Країна Маров! Країна Маров! Маров! Сапраўды існуе такая краіна, где никто не ворагует, где живут усе мирно, где каждый мае у доме достаток, где сапраўды есть громадство, а не человечество. Народ вырашае основные пытания, президент там толькі лидер формальный, там добрые люди, там никто никого не зваляе, только за то, что хтосьці свою думку мае. Не выключают з ВНУ за Львоў да радзімы, там не некі статок, там народ адзіны, яны маюць уласны хер пустяк, там никто не адчувае сабе як у гостях. Галоўнае, што там размаўляюць на мове такой, за якую іх продкі адышлі на пакой. там по тэлебачанню Не хлусяць багата, вольнадумцаў там не сажают за краты. Там не народ для урада, а урад для народа, и никто не заглядае у чужие огороды. Там духовная краіна, где веруюць у Бога, поважаюць старога, обороняюць малога. Там каждый ведае гісторыю свайго народа, там ніяк не зменіць думкі. Гэта вельмі цудоўная зямля, ах, як хацеў бы жыць на яе. Але гэта ўсё мары, мой лёс відаць, дзень і ноч бесперапынна на бацьку пахаць. Краіна Маров! Краіна Маров! Маров! Сонца ўзыдзе над нашай краінай, беларусы зразумеюць, што дажыць немагчыма. Яны скінуць з плеч каменне чужое, што так доўга насілі пад высокай гарой. А на той гары сядзелі халуі, якія 20 беларусаў сцераглі, каб ніхто не скінуў каменне свае і не ўскрыкнуў. Беларусь жыве, але жыве Беларусь і будзе жыць. Гэтым гадам халуем на яе не быць. Беларусы зразумеюць, што так жыць немагчыма, скінуць цяжкае каменне з плячыма. Кожны ў сэрцы полюбіць сваю радзіму, і тады ўзыдзе сонейка над нашай краінай. Маров! Маров! Країна Маров! Країна Маров! Маров!